Гэты дзень 25 сакавіка 2018 года увайшоў навечна ў нашу нацыянальную гісторыю. І многія з нас, тут старэйшых людзей, ёсць сведкамі, як за саветамі ўсё гэта нішчылі, фальсіфікавалі, як перакручвалі гэтую гісторыю. Здаецца, у той час ніхто ўжо пра гэта і не гаварыў, а тым не менш прапаганда працавала ўвесь час. Так ім гэта абходзіла, так ім хацелася закапаць навечна, каб нічога не парасло, каб ніхто нічога не ведаў. І нічога не атрымалася. Нічога не атрымалася. І вось чаму гэта не атрымалася? Таму што ёсць законы жыцця. Што б нехта не рабіў, усё роўна закон спраўдзіцца. Бо гэта закон прыроды, гэта закон боскі. У палітыцы, у гістарычнай навуцы, у філасофіі гэта цяжэй зразумець, таму што аперуем абстрактнымі катэгорыямі. Але там дзейнічаюць такія ж самыя законы, як і ў матэрыяльных структурах. Ну, кожнаму зразумела, што ідэальны вобраз стола – это 4 ножкі і сталешник. Можна доказаць тэарэтычна, можна расстраляць половину насельніцтва і сказаць, што стол павінен быць на 2 ногах. Не будзе ён на 2 ногах. І кожнаму будзе ясна, бо это відавочна ў матэрыяльнай структуры відаць. Это глупства. Вось у тых палітычных структурах, філасофскіх, ідэалагічных, нема фігурального гляду. Чалавек павінен мысліць абстракцыйна. І тут вельмі шмат маніпуляцый, фальсіфікацый і лжы, подласці, і яны іграюць сваю ролю. Яны іграюць сваю ролю, кажуць, што і лжа на кароткіх ногах, але на кароткіх ногах яна можа шмат нарабіць шкоды. Так вот, мы жывём у такі час, калі гэта і лжа скончылася, і мы адкрыта гаворым аб тым, што было 98 гадоў назад, і разумеем, з кожным годам адкрываем усё большыя і большыя веды. Што я хочу падкрэсліць асабліва ў сваім выступе, акрамя агульнавядомых рэчаў. Трэба сказаць, што аб'яўленне незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі адбылося на спелым палітычным узроўні, і я ўжо пра гэта казаў, на добрым юрыдычным узроўні. Гэтае аб'яўленне паказала, што адбылося афармленне новай беларускай нацыі. Не было такой нацыі у 19 стагоддзі. Яна толькі фармавалася, было зусім другое. У нас была другая гісторыя, у нас было другое імя. І вось на працягу гэтых практычна 100 гадоў, пачынаючы ад паўстання Касцюшкі, сфармавалася ідэёва, паўтараю, ідэёва беларуская нацыя і ўвасобілася у дзяржаве Беларуская Народная Рэспубліка. Гэта вельмі важны чыннік. Это вельмі істотны чыннік. І я мяркую, што ён найлепшы. Ён утварыўся стыхійна, бо ён падабраў пад сябе усю нашу тысячагадовую дзяржаўную гісторыю, пачынаючы ад полацкага княства, пачынаючы ад крывічоў, пачынаючы ад Каложы, ад Сафіі, ад Вялікого княства, дзе была мова беларуская. Гэта слова увабрала ў сябе ўсё. І вось паўтараю, ідэёва яно адбылося ўжо ў 18 годзе, бо нацыянальная ідэя – гэта ідэя, якая імкнецца да стварэння нацыянальнай дзяржавы. І калі такая дзяржава створана, ідэя перамагла. Так вот, калі Беларуская Народная Рэспубліка праіснавала болей, хаця б палавіну пакалення, хаця б палову пакалення, это 10 гадоў, то гэтая ідэя прайшла б да самага нізу.
до самого низу. Але паколькі яна праіснавала толькі 9 месяцаў, і то яна яшчэ не стала сапраўднай дзяржавай, то гэта ідэя засталася як сцяг на вяршыні. І мушу сказаць, што з пункту гледжання палітычнага, вось бацькі БНР, нашыя палітыкі таго часу, яны былі на высокім узроўні. Это ўсё саспела. Яно было спелае, палітычна спелае ўсё было. Толькі акупацыя бальшавіцкая, толькі ваенны час не дазволіў гэта зрабіць. Не паспелі. Гэта увогуле цуд, што ўдалося аформіць Беларускую Народную Рэспубліку, хаця масам людзей яшчэ не было незразумела, што такое Беларусь. А хто такія беларусы? Яшчэ не дайшло да нізу. А гэта ўжо было зроблена у тых варунках, калі была акупацыя, калі не прызнавалі немцы. Ну, натуральна, не прызнавалі бальшавікі, а немцы фармалісты не трымаліся за берасцейскі мір, які яны зрабілі ў Берасці. І вось у гэтых умовах быў падняты сцяг, была створана Беларуская Народная Рэспубліка. Шмат было такіх з'яў, пра якія не хочацца казаць, бо яны ва ўмоўным ладзе. Ну, тады галоўную ролю іграла войска. Да не толькі тады і цяпер. Галоўны чыннік суверэнітэта ёсць моцная армія. Калі яе няма, заўсёды можна страціць суверэнітэт. Прыклад Украіны вельмі добра паказвае. І не толькі Украіны, усе Европы. Каб не Америка, ужо б і Европы не было. Это факт. Так вось тады не паспелі стварыць, войска стварылі на румынскім фронце, але гэта былі беларусы, вайскоўцы у рускай арміі, якіх клікнулі, так сказаць, збіраемся і на Беларусь. 100 000. Але гэта яшчэ не было сапраўднае нацыянальнае войска, калі ехалі праз Румынію, па законах Румыніі не прапускалі ўзброеныя войскі, прапанавалі разброіць, і тады праедуць дадому, паздавалі зброю і паехалі. Гэта ўсё умоўны лад. Але самае галоўнае, што гэта было дэкларавана, гэта быў падняты сцяг і была паднятая ідэя. І вось тут мы прыходзім да разумення яшчэ адной заканамернасці ў палітыцы. Ідэя вышэй за ўсё, калі яна рэалізуецца. Далей, незалежнасць вышэй за ўладу. Гэта паказвае і гісторыя Беларускай Народнай Рэспублікі, і гісторыя Рэспублікі Беларусь. Это паказвае. Бо ідэя была паднята, уладу згубілі, людзі былі рэпрэсаваныя, Беларусь падзялілі, а ідэя жыва. Ідэя жыва. На працягу ўсіх гэтых гадоў савецкай акупацыі. Яна была задушана, але недзе яна там жыла. Яна была запісана. І калі паявіліся першыя прыкметы крызісу Савецкага Саюза, яна пачала прабівацца наверх эта ідэя. Утварыўся Народны фронт. І што зрабіў Народны фронт? Ён узяў бел-чырвона-белы сцяг, ён узяў ідэю незалежнасці, ён вось гэты вот урад, эту фотаграфію, як вы бачылі на сценцы, урад павялічыў і вынес яго на вуліцу. Былі плакаты зроблены. Гэта ідэя тут жа вышла на паверхню, і у 91 годзе якраз гэтая ідэя прывяла да аб'яўлення незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Калі б не было БНР у 18 годзе, вельмі праблематычна, ці ўдалося б што зрабіць у 91. І тут мы наракаем на гісторыю, але гісторыя нам дала ў 91 годзе таксама шанец, што у нас была такая гісторыя Народнай Рэспублікі, што яна жыла, што ў адпаведным месцы, ў адпаведны час аказаліся людзі, якія выкарысталі момант. Ён быў вельмі кароткі. Это было практычна некалькі дзён, каб аб'явіць гэтую незалежнасць Рэспублікі Беларусь. І гэта было зроблена з апорай на тое, на што напрацавалі наши продки, вот это люди, про якія тут рассказывала нам наша молодь. И таким чином мы повинны заходить с нашей реальной историей. А реальная история показывает, что процесс был долгий,
да незалежнасці былі прыпынкі, былі адходы. І ўсё гэта трэба памятаць, і ўсё гэта трэба святкаваць. Калі, а час гэты хутка, калі Рэспубліка Беларусь зноў стане вольнай краінай, то тады будуць святкаваць усе гэтыя прыпынкі незалежнасці, усе гэтыя этапы і 25 сакавіка, і 27 ліпеня, калі было дэкларирована декларацыя БССР. Але гэта быў крок да незалежнасці. Гэта быў крок, які быў вельмі важны. Гісторыя развіваецца так пакручаста, што часам ворагі капаюць нам магілу, а падаюць яе самі. Вось пасля БНР утварылі БССР. Фактычна бальшавікі задумалі магілу для беларускай нацыі. І потым яе ажыццяўлялі, і мільёны людзей гробілі. Курапаты не адны такія. Это ўсё пад выглядам стварэння вот гэтай беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі. Але што аказалася потым? Пасля гэтых вялікіх страт, пасля гэтай крыві, пасля тых гулагаў, пасля того ўсё жахлівага, калі ўжо ў 70-х годах, а мне цягалі на допросы у вочы казалі, какая Беларусь, о чем вы говорите, ничего нет. Так вот, не гледзячы на гэта ўсё, калі прыйшоў адпаведны час, то у нас быў урад, былі структуры, быў квазіпарламент, які стаў рэальным парламентам. І мы вырашылі гэтую пытанне за некалькі дзён, без аднаго стрэла, без крыві, мірна. Вось гэта заслуга таксама 25 сакавіка, таксама Рада БНР, таму што і яны выклікалі такі працэс. Яны выклікалі. І урэшце-рэшт гісторыя пачынаецца ад пачатку. А пачатак быў вось тут, 25 сакавіка 18 года. І у заключэнне ізноў пацверджу тыя словы, якія пачаў у пачатку, што незалежнасць, ідэя і незалежнасць дзяржавы большая, чым улада. Мы не маем улады на Беларусі. Мы, нацыянальныя адраджэнцы, дэмакраты, мы разагнаныя па ўсім свеце, некаторыя забітыя, некаторыя сядзяць у турмах. І тым не менш, яны не могуць знішчыць Рэспубліку Беларусь. Яны стварылі з яе мафійную некую карпорацыю, дзе нават з беспрацоўных стараюцца грэбці грошы, дзе прыдумваюць самыя неверагодныя карэйскія законы. І тым не менш дзяржава існуе, дзяржава ёсць, значит, у нас ёсць перспектыва. І гляджу я запіс, відеокамера паказвае 90 гадоў жанчына. Яна на трасянцы піша вершы. І што ж у тых вершах? Яна дзякуе Лукашенку, які хороший прэзідэнт. Ён заботіцца аб нашай Беларусі, ён заботіцца аб наших беларусах. Як это добра, і ўсе беларусы, давайте будем разом. Вот сэнс такого верша. Слухайте, тут есть старейшие люди. За Советом у часы у 70-х годах, у 60-х поняття не было такое, что такое Беларусь. Поняття не было. Яна гаворыць, ну тую лухту, якую чую по тэлебачанню, але яна ўжо, старэйшы чалавек, адчувае себе чалавекам беларускай нацыі, чалавекам дзяржавы Беларусь, чаго пры Советах не было, то все было вытраўлена. І гэта насуперак ідэалогіі, насуперак палітыкі Лукашэнкі. Само сабой ідзе, таму я кажу, ствараецца новая беларуская нацыя, не гледзячы на ўсю эту палітыку лукашынскую і на ўсё, што яны робяць. Яна расце як трава праз асфальт, як вода праз пясок праходзіць. І будучы наша будзе прекрасна, і будзем мы дзякаваць нашым героям, якія ахвяраваліся 25 сакавіка, і будзем святкаваць яго на вольнай Беларусі. Жыве Беларусь, слава і честь!